Ось і надійшла апошня раніця нашого подорожжя. Нам засталося штосьці каля 6-7 кілометрів до Сантьяго. Ми будемо на місці, сподіваємося трапити на спеціальну святую мшу для пілігримів і будемо вести ефір оттуда. В цей апошній день ми зустрінемо на Монте-де-Госо, гори радості. Самой вершине горы, откуль впершиню бачный собор Святого Якуба. Поглядите, мы амаль что пришли. Вон он собор. Менавіта адсюль пілігрими упершыню яго бачили. І тому всім тим, хто пройшов гэты шлях з часов середньовеччя, поставлений тут помник. А яшчэ мы випадково трапілі на здымкі самага сапраўднага пілігрымскага фільма, які здымае Паўднёвая Карэя. І чуткі пра гэта хадзілі сярод усіх камінаўцаў, якіх мы сустракалі, все абмяркоўвалі. Тут здымаюць кіно, карэйцы здымаюць кіно, карэйцы здымаюць кіно. І дзякуючы гэтаму, раскрываю секрет, мы трапім на вельмі цікавую церемонию. Ну, мы пошли. А кое-кто и полетел. Меньше, чем 5 километров. Помнік рыцарам-тампліерам, якія абаранялі пілігрымаў на шляху Сантьяго. Вот с такой ракушки мы починали свое подорожье, и амаль что такой же скончиваем. Мы амаль что пришли. А светлофоры подаются нечем іншопланетным. Ты ж, моя хорошая, ты помогала. Лерочка. Як родныя сталі, правда? Так бы вось заўсёды. Ідзеш куды-нибудь, тобі трэба, і тебе так показваюць шлях. Вельмі ясна, вельмі зразумела. Колькі нам там осталося? 1 километр. Правильно. Европа народилась у пилигримках до Сантьяго де Компостела. Мы идем до браму, до собора Святого Якуба. Нарешті ми можемо сказати. Ну, ми прийшли. El Señor esté con vosotros. Lectura del Santo Evangelio según San Mateo. Mundi, dona
Сейчас Ботафумейро готовится к запуску. Ботафумейро, што азначае той, які выпускае дым, або, можна сказаць, куродымнік. Гэта самае вялікае ў свеце кадзідла, якое знаходзіцца тут, у саборы Сантьяга. У вышыню яно 160 сантыметраў і важыць больш за 80 кілаграмаў. Каб напоўніць яго, патрэбна каля 40 кілаграмаў ладана і вугля. Ботафумейро пачалі выкарыстоўваць у 11 стагоддзі. У тыя старажытныя часы пілігрымы яшчэ не мелі магчымасці часта прымаць душ, таму калі ўсе разам яны збіраліся ў саборы, можна ўявіць сабе, які там стаяў пах. Да таго ж, дым Ботафумейро лічыўся карыснай прафілактыкай ад чумы і іншых захворванняў. Каб запусціць кадзідла, патрэбныя высілкі 8 чалавек. Іх называюць траболейрос. Кадзідла гайдаецца ўздоўж 65-метровай аркі і падымаецца на вышыню 21 метра, пад вуглом каля 82 градусаў. Хуткасць кадзідла дасягае 68 км ў гадзіну. Уяўляеце сабе? Вось гэта відовішча. Цяпер Ботафумейро запускаюць не так часта. У дні вялікіх урачыстасцяў, падчас спецыяльных імшаў для пілігрымаў, а таксама ў асаблівых выпадках, як сёння, калі тут здымаецца мастацкі фільм. Крыпта з парэшткамі апостала знаходзіцца ў самай старажытнай частцы сабора, якая захавалася яшчэ з 11 стагоддзя. Ідзем пакланіцца магіле святога апостала Якуба. Будынак сабора ў 1075 годзе заклаў касцільскі кароль Альфонса IV, а ў 1128 годзе раманскі сабор быў асвечаны. З цягам стагоддзяў яго дабудоўвалі, трошку змянялі дэкор. Цяпер усе фасады сабора, іх 4, вельмі моцна адрозніваюцца адзін ад другога. Вежы упрыгожаныя ў стылі чурригереско. Гэта такое іспанскае познее барока. І ўсё звонку і знутры святыні вельмі багата упрыгожана скульптурамі розных часоў. У большасці гэта сярэднявечная скульптура. Сабор Сантьяго де Кампастела – гэта вялізны комплекс. Тут мноства невялікіх капліцаў, свая бібліятэка і, вядома ж, музей сабора. Самы прыгожы фасад цэнтральны, з яго брамамі, якія носяць назву Портико де ла Глория, брама славы, і ўпрыгожаныя шматлікімі старажытнымі скульптурамі, сапраўды вельмі прыгожымі. Можна гадзінамі стаяць і разглядаць іх. Перад саборам вялікая брукаваная плошча. Калі стаіш на ёй, здаецца, што белыя сцены сабора уздымаюцца ў неба, нібыта воблака. Вось наше падарожжа завяршылася. Мы прайшлі гэты шлях. Это не заўсёды было проста. Бывалі выпрабаванні, бывалі цяжкасці, але гэта вялікае шчасце. Вось мы скончылі свой Каміно де Сантьяго і атрымалі такія прыгожыя сертыфікаты, пасведчанні, якія называюцца кампастэлы. Зразумела чаму, але для гэтага трэба было прад'явіць, вось прыблізна такі пашпарт. Пасля заканчэння Каміно ёсць традыцыя пакідаць свае палкі, бастонес, там, дзе ты завяршыў Каміно. Што мы і зробім. Сабор стаіць у самым цэнтры горада і ўзвышаецца, дамінуе над астатнімі будынкамі. Аднак Сантьяга і ў іншым цікавы горад, і таму мы выпраўляемся на шпацыр.
Ось, я ще раз вас вітаю. Такі постскриптум нашого подорожжя. Мы не могли не приехать сюда. Это край земли. Финистерре. Апошнія наші жовтые стрелочки в гэтым падарожжы. Флечас амарильяс, якія вядуць нас на самы-самы край зямлі, якім яго лічылі людзі большую частку цывілізацыі. Посмотрите, вот начинается океан, а дальше ничего. Пустота. И сколько столетий для цивилизации Европы это был настоящий край света. Край, за которым просто нет ничего. Финистерре. Looking down at our world. Приход Девы Марии. Храм XII века. Возможно, самый западный приход на европейском континенте. Так и есть. Действительно, западнее просто ничего нет. Юлька, а где там небо заканчивается? А где океан начинается, а? А мне здається, що нічого не скончивается, не починается. Одно переходит в другое. Так, у нас вообще-то не философская передача. Или философская? Трошечки. Нечакано мы доведалися, что площадь на самом конце света названная у гонор Стівена Хокінга. Тут написано: «Мне сподобалося моё падарожжа до конца свету». Это вельмі прыгожае месца. Оказывается, он тут был. І, магчыма, зараз, калі ён ужо выправіўся, сваё апошняе падарожжа. Цікава. Я думаю, ім цікава паразмаўляць. Guiding my soul to be free. Where do the people go to dream their lives? How are children learn to close their eyes? Where do the people go to dream their lives and leave reality behind? А пасля мы доўга сядзелі і глядзелі на акіян. Глядзелі, як чырванее сонца і паволі апускаецца ў цёмныя масляністыя хвалі. Глядзелі, як запальваецца агеньчык маяка, і думалі, што канец аднаго падарожжа — гэта заўсёды пачатак наступнага. To dream is to